Не с команды мотора, с молитвы начинается съемочный день киностудии при Свято-Елисаветинском женском монастыре. Работа над третьей частью художественного фильма «Притчи» завершается. И, кстати, проект получил главную награду первого республиканского конкурса художественных фильмов. А вот как православная студия смогла заполучить звезду советского экрана, в репортаже Инны Пелевич. Камера. Начали. Галоўны рэжысёр монахиня, а у акцёрах паслушнікі. Увесь дымачны дзень за кожнага удзельніка кінакаманды праходзіць малебен. Студыя ў імя святога Іоанна Воіна стварае фільм па прынцыпе не для забавы, а для асветы. Іх першая мастацкая карціна «Прытчы» пакарыла духоўнасцю прэстыжныя кінафестывалі і атрымала працяг. Дзяржаўны заказ і фінансавая падтрымка на трэці фільм з цыкла. Рассказать о чем-то, что важно в плане нравственном. Ну, что человека сделает лучше, отраженно увидит в герое, например, какую-то свою черту. У аснове сцэнарыя вядомыя прытчы з праваслаўнай літаратуры. Зараз здымаюць апошнія кінанавелы. Па сюжэце цыган Ілья ў малітве да святога просіць дапамагчы ўкрасці панскага коня. У выніку карыслівы юнак апынецца тваром у брудзе, літаральна. Я буду прятаться, да, от своих преследователей в навозе. Надеюсь, меня потом вымоют. Нават з накладнымі панскімі вусамі ў ім пазнаем агента Клауса, 17 імгненняў вясны, і лётчыка Кашэўнікава, сіраты Казанскай. Легенда савецкага кіно Леў Дураў прыехаў у Беларусь пабіць рэкорд сваёй жа фільмаграфіі. Карціна «Прытчы 3» для народнага артыста СССР 251. Камера. Эпизод маленький. Это я слышу, как порют цыгана на конюшне. И просто не выдерживаю. Это просто эмоциональный кусочек, но это не сцена. Это так, маленький фрагментик. Ад Купалаўскага да тэатра юнага гледача. Акцёрскі састаў прадстаўляюць мацнейшыя беларускія трупы. Усяго на здымачнай пляцоўцы амаль 50 чалавек. У якасці дэкарацыі інтэр'еры, што натхнялі класіка Францішка Багушевіча. Фінал стужкі здымаюць у музеі сядзібе Кушляны. Жыллём кіношнага пана, якога іграе Леў Дураў, стаў рэканструяваны дом паэта, датуемы 19 стагоддзем. На фінал здымак самая інтрыгуючая сцэна коннай пагоні. Для яе спецыяльна рыхтуюць 4 масцітых скакуноў. Далей месяцы студыйнай работы, монтаж, агучка. Выхад праваслаўнай карціны на экран запланаваны на свята нараджэння Хрыстова. Інна Пелевич, Павел Урбанович, агентство Теленовин.